Больш як на 80 мільёнаў долараў паменялі беларускія залатавалютныя рэзервы. Запас краіны скарачаецца другі месяц запар. Прычыны зніжэння коштаў золата і змяншэння замежнай валюты. Гэта аб'ектыў, з вами Юлія Лабанова, вітаю і сёння ў выданні. Дзяржава інвестуе амаль 400 мільёнаў долараў у МАЗ на лета. Пры гэтым продаж мазаўскіх аўтобусаў у Расію скараціўся сёлета ўдвая. Я не здзіўлюся, калі на самой справе пад выглядам аўтобусаў на паперы у Расію ідзе вайсковая тэхніка. Мінабароны заяўляе пра інтэнсіўныя дзеянні з боку Украіны, якія расцэньваюць як правакацыю. Ситуация вельмі напружная, складаная, але пакуль войны тут у вас актыўнай няма. Вось Лукашенко вам абяцаў, што яе таксама не будзе. Ну вось, значыцца, будьце Лукашенку удзячныя. Памілаванне хворых або гульня ў міласэрнасць. Большасць з вызваленых палітвязняў апынулася б на волі неўзабаве і без амністыі. З гэтых 15-16 чалавек сур'ёзны дыягназ анкалагічны пацверджаны толькі ў Рыгора Кастусёва. Сотні мільёнаў долараў з грошай беларускіх грамадзянаў рэжым Лукашэнкі аддае МАЗу ў выглядзе інвестыцыяў. Аднак з кожным месяцам былы аўтагігант прадае ўсё менш цяжкавікоў і аўтобусаў. Улады прызнаюць недахоп айчыннай тэхнікі, а выйсце бачаць у павелічэнні яе вытворчасці. Працяг у наступным матэрыяле. Несмотря на то, что более 90% продукции идет на рынок России, мы теряем там позиции по традиционным белорусским товарам. Нужно только засушить рукава и работать. Але чарговыя заклікі не дапамаглі. У чэрвені зноў знізіўся продаж цяжкавікоў МАЗ у Расіі. Спад склаў амаль 8% у параўнанні з леташнім чэрвенем. А за паўгоддзя зніжэння на 16%. Самі ўлады прызнаюць, што беларуская тэхніка даражэйшая за замежныя аналагі і горшая якасцю. Варта асобна закрануць і карупцыйны складнік, які таксама ўплывае і на фінансавы стан таго ж МАЗа і на яго здольнасці выконваць свае абавязацельствы. І нават афіцыёз прызнае, што завышэнне коштаў за такіх схематозаў для МАЗа складае больш чым 20%. Сітуацыя на МАЗе адбіваецца не толькі на продажы яго цяжкавікоў, але і на рэалізацыі пасажырскіх аўтобусаў з-за іх якасці. Станцыя метро Барысаўскі тракт. Паводле расійскіх крыніцаў, сёлета продажы аўтобусаў МАЗ на гэтым рынку упалі амаль на 50%. Пры гэтым кіраўніцтва МАЗу сцвярджае, у студзені-сакавіку завод дасягнуў максімальных за апошняе дзесяцігоддзе вынікаў у вытворчасці пасажырскай тэхнікі і атрыманай ад яе продажу выручкі. Першаснай прадукцыі МАЗ заўсёды была вайсковая прадукцыя. Як і ўсёй гэтай прамысловасці беларускай савецкай, я не здзіўлюся, калі на самой справе пад выглядам аўтобусаў на паперы у Расію ідзе вайсковая тэхніка, вайсковыя грузавікі, нейкія там платформы для ракетных установак. Тым часам МАЗ абвясціў, што з 2026 года цягам 4 гадоў дзяржава ўкладзе ў новай вытворчасці заводу амаль 400 мільёнаў долараў. Пры тым, што цяпер рэалізуецца 5гадовая тэхнічная праграма інвестыцыяў коштам 300 мільёнаў долараў. І гэта ўсё крэдытныя грошы з бюджэту. Пытанне разлікаў па такога кшталту крэдытах яно увогуле не стаіць. Эканоміка Беларусі увогуле яна працуе па прынцыпе несплаты крэдыту, па прынцыпе пралангацыі і суцэльнай рэструктурызацыі тых партфеляў, якія былі назапашаны за ўсе гады. Міністэрства прамысловасці зазначае, што такія бюджэтныя ўкладанні дазволяць МАЗу ўжо летась выпусціць больш як 10 тысяч адзінак тэхнікі. Да таго ж МАЗу ставяць задачу аператыўна пабудаваць аўтобусны завод, які дасць магчымасць нарасціць вытворчасць пасажырскай тэхнікі да 3000 адзінак на год. Рэалізоўваць прадукцыю збіраюцца ў Расіі. Там жорсткая канкурэнцыя ў іх з расійскімі вытворцамі і з кітайскімі. І ім няма куды дзявацца, акрамя расійскага рынку, і акрамя як асвайваць яго, як развіваць вытворчасць на яго. І МАЗ, ён толькі вось
некую нішу можна там дадатковую вельмі невялікую заняць. Сёння стала вядома аб чарговых намаганнях пошуку новых рынкаў збыту. У Беларусі стварылі міжведамасную рабочую групу для развіцця тавараправоднай сеткі беларускіх арганізацыяў за мяжой. Простымі словамі, група мае спрыяць продажам айчыннай прадукцыі. Адказвае за гэта перад урадам Міністэрства замежных справаў. Александр Дегтяроў, Белсад. Беларускіх аграрыяў чакае гарачае лета і ў простым, і ў пераносным сэнсе. Чыноўнікі паставілі перад работнікамі сельскай гаспадаркі няпростую задачу – сабраць амаль 10 мільёнаў тоннаў зерня і тым самым пабіць леташні рэкорд. Пра гэта падчас нарады ў пытаннях аграпрамысловага комплексу заявіў прэм'ер-міністр Роман Галоўчынка. Паводле чыноўніка, найважнейшая задача не дапусціць стратаў ураджаю з прычыны замаразкаў. Для гэтага Галоўчынка заклікаў правесці ўборку збожжа ў аптымальныя тэрміны з максімальнай мабілізацыяй людзей, тэхнікі і фінансаў. Акрамя злакавых культураў, да 5 мільёнаў тоннаў плануюць нарасціць вытворчасць цукровых буракоў, да больш як 1 мільёна тоннаў бульбы і да 600 тысяч тоннаў агародніны. Генеральны штаб узброеных сілаў Беларусі працягвае інфармацыйную вайну супраць Украіны. Сёння генерал-майор Уладзімір Купрыянюк выступіў з заявай. Спецназ ЗСУ працягвае дэманстрацыйныя дзеянні каля нашай мяжы, якія Менск расцэньвае як правакацыю. Толькі вось якім чынам украінскія жаўнеры могуць наступаць на Беларусь праз уласныя мінныя палі і абарончыя фартыфікацыі. Навошта з вуснаў лукашэнкаўскіх падначаленых гучаць падобныя заявы? Руслан Ігнатовіч. Ізноў лукашэнкаўскую армію непакоіць Украіна. Гэтым разам генеральны штаб здрыгануўся ад танкаў ЗСУ ля межаў Беларусі. В настоящее время продолжаем отмечать задействование для охраны границы формирования состава механизированных соединений, бригад территориальной обороны, национальной полиции и Национальной гвардии Украины. При этом в приграничных районах фиксируется передвижение тяжелой техники, в том числе танков, артиллерии, систем противовоздушной обороны. Не давалі спакою Уладзіміру Купрыянюку і абарончыя збудаванні на тэрыторыі Украіны. Ускоренными темпами украинская сторона осуществляла инженерное оборудование приграничных районов Ровенской, Волынской, Житомирской и Черниговской областей, включая минирование местности, разрушение мостов, переправ и участков дорог. Але выглядае на тое, што больш за ўсё Уладзімір Купрыянюк баіцца байцоў спецназу ЗСУ, якія ахоўваюць сваю краіну. По нашей оценке, привлечение подразделений спецназа к якобы усилению госграницы всего лишь хорошая ширма. Задачи подразделений специального назначения совершенно другие, такие как проведение диверсий на критически важных объектах гражданской и военной инфраструктуры. То бок лукашэнкаўскі генерал-майор мяркуе, што спецназ ЗСУ мусіць наступаць на тэрыторыю Беларусі праз уласныя мінныя палі і фарсіраваць рэчкі, масты праз якія падарваныя. Дзе ж тут логіка? Тут з логікай сапраўды праблема, але ж гэта ж не разлічна на тое, каб нехта падыходзіў да гэтага сапраўды лагічна, імкнуўся там шукаць нейкі сэнс. На гэта увогуле не разлічана. Гэта разлічана на такія эмацыянальныя эфекты. Если кто-то приступит ту границу, на которой я служил, и хорошо знаю, что такое граница, ответ действительно будет жестким и резким. Паводле Александра Прыдмана, заява апошніх 2 тыдняў з вуснаў Лукашэнкі і яго генералаў інфармацыйны укід. Бенефіцыяр гэтых выказванняў – Крэмль. Вось такая актывізацыя беларускага боку назіраецца менавіта ў тым моманты, калі Расія патрэбны дадатковыя рэсурсы, і відавочна ў Мінску ёсць такая перасцярога, што беларускі рэсурс можа быць запатрабаваны. І вось кожны раз яны імкнуцца паказаць: не, у нас тут ёсць справы, мы абараняем гэтую мяжу. Нужно создавать психологическое давление, нужно опять-таки растягивать украинские силы, поэтому решили отрабатывать тему еще и наступления из Беларуси. Но поскольку реальных ресурсов для этого наступления нет, то они отрабатывают ее, скажем так, в информационном пространстве. То есть очевидно, что на данном этапе от Лукашенко просто стоит задача
нагнетать максимально ситуацию, создавать максимальное количество информационных поводов. Паводле нашага эксперта, у будучыні ад лукашэнкаўскай прапаганды варта чакаць навінаў пра затрыманне украінскіх дыверсантаў на тэрыторыі Беларусі. А што ж да поўнамаштабнай вайны паміж дзвюма краінамі, то яе пакуль не прадбачыцца. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Чарговая трагедыя ў беларускім войску. У Машчулішчах на Дзень незалежнасці застрэліўся 19-гадовы салдат з Хойнікаў Мацвей Канавалаў. Пра гэта са спасылкай на сваёй крыніцы паведамляе выданне «Наша Ніва». Паводле журналістаў, прычыны здарэння дагэтуль невядомыя. Інфармуюць, што маладзён служыў у 19-й асобнай гвардзейскай механізаванай брыгадзе ў вёсцы Заслонава на Лепельшчыне. Аднак 3 ліпеня яе дыслакавалі ў Мачулішчы. Паводле крыніцаў «Нашай Нівы», падчас здарэння Канавалаў быў у нарадзе. Наступным ранкам маці хлопца патэлефанавалі і паведамілі пра суіцыд сына, аднак жанчына не верыць гэтай версіі. Вядома, што пахаванне Мацвея ўжо адбылося. 18 палітычных вязняў на волі, але агульная лічба палонных рэжыму амаль не змянілася. Праваабаронцы прызналі палітзняволенымі яшчэ 17 асобаў. У свеце вітаюць амністыю і заклікаюць вызваліць усіх, а рэжым Лукашэнкі працягвае скажаць факты і спрачаецца з міжнароднай супольнасцю. Падрабязней Ірына Драфійчук. Еўразвяз вітае вызваленне некалькіх беларускіх палітвязняў. Пра гэта гаворыцца ў заяве прэс-сакратара Еўрапейскай службы замежна-палітычнай дзейнасці, апублікаванай на старонцы ведомства. Еўразвяз прымае да ведама вызваленне шэрагу палітычных зняволеных у Беларусі. Мы з палёгкай успрынялі навіну, што яны нарэшце ўз'ядналіся са сваімі роднымі і блізкімі. Еўразвяз заклікае да неадкладнага і безумоўнага вызвалення ўсіх палітычных вязняў. Заяву падобнага зместу апублікавала і амерыканскае пасольства ў Менску ў соцсетцы X. Нават на дзень менш пабыць у тых умовах, это, канешне, вялікая радасць, і кожны чалавек, это той, які вызваліўся, яго блізкія нацэняць это. Палітвязні пачалі выходзіць на волю 3 ліпеня, пасля таго, як напярэдадні пра вызваленне шэрагу сваіх апанентаў заявіў Лукашенко. Это действительно тяжело больные, в основном раковыми заболеваниями. На момант стварэння матэрыялу паводле праваабаронцаў вясны дакладна вядома пра 18 вызваленых. Палова з іх і без гэтага выйшлі б на волю цягам года, а траціна ўвогуле цягам месяца, заўважыў Андрэй Стрыжак. На сённяшні дзень мы бачым, што тая інфармацыя, той пасыл, які распаўсюджваецца дзяржаўнымі сродкамі масавай інфармацыі, што вызваляюцца вось хворыя, больныя, людзі сталага ўзросту, яно не адпавядае рэчаіснасці. З таго, што вядома, з гэтых вось 15-16 чалавек сур'ёзны дыягназ анкалагічны пацверджаны толькі ў Рыгора Кастусёва. І гэта не адзіная хлусня рэжыму ў справе палітзняволеных. Так міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў абверг паведамленне ААН. Ён заявіў, што падчас сустрэчы ў Астане Антоніу Гутэрэша з Лукашэнкам ситуация с правами человека у Беларуси нібыта не обмяркоўвалася. Собственно, было сказано, что у нас претензий к Беларуси нет никаких, вы идете правильным путем, значит, никакого специального кейса по Беларуси в ООН нету, который бы сегодня давал права Гутеррешу говорить что-то нам, какие-то претензии. У дыпламатычных колах не прынята пераказваць слова ў суразмоўцаў, каб пазбегнуць недакладнасці, падкрэслівае былы дыпламат Валер Кавалеўскі. Паведамленне ад прэс-службы Антоніо Гутэрэша, яно вельмі вывераны. То бок ён гаворыць пра тое, што сказаў ён, і не гаворыць пра тое, што сказаў Лукашенко. Я просто дапускаю, што Максім Рыжанкоў, які ўжо 18 гадоў кіраваў прыгоннымі чыноўнікамі, а не займаўся дыпламатай, ён проста страціў элементарныя навыкі у дыпламатычнай дзейнасці. Просто забыўся, дзе ён знаходіцца. Насамрэч, адмысловы кейс Беларусі УАН існуе з 2012 года. Менавіта з таго часу працягваецца мандат спецыяльнага дакладчыка ў пытаннях сітуацыі ў галіне правоў чалавека ў Беларусі. Апошнія гады гэтую пасаду займае Анаіс Марэн, якая рэгулярна робіць справаздачы з высновамі пра пагаршэнне сітуацыі і дае рэкамендацыі ўраду Беларусі і міжнароднай супольнасці. Рэжым не стаў мякчэйшы ні на йоту, бо калі мы параўноўваем лічбы, то мы бачым, што на 15-16 выпушчаных палітвязняў мы маем 72 арыштаваных толькі ў чэрвені.
І гэтыя лічбы ўвесь час растуць, увесь час новыя практыкі рэпрэсіўныя ўводзяцца, якія вельмі моцна ўплываюць на беларусаў, якія не толькі ўнутры краіны, а і па-за межамі. У зняволенні незаконна трымаюць больш як 1400 палітвязняў. Сёння праваабаронцы дадалі да гэтага спісу яшчэ 17 асобаў. За кратамі па-ранейшаму невыносныя ўмовы. Так Паліну Шарэнду-Панасюк этапавалі ў шпіталю на Вінках на чарговую псіхіятрычную экспертызу. Хоць 3 папярэднія прызнавалі яе псіхічна здаровай. Ірына Дарафейчук, Белсат. 14-гадовае кіраванне кансерватараў у Вялікай Брытаніі скончылася. У выніку датэрміновых парламенцкіх выбараў новую кіроўную сілу становяцца лейбарысты. Пасаду прэм'ер-міністр краіны заняў іхны лідар Кір Стармер. Ягоны папярэднік Рышы Сунак прызнаў паразу і павіншаваў апанента з перамогаю. Кароль Чарльз III даручыў Стармеру узначаліць і сфармаваць урад, падрабязнасці ў нашым наступным матэрыяле. Перамога лейбарыстаў. Больш за 410 з 650 дэпутацкіх мандатаў. Для абсалютнай большасці ў ніжняй палаце парламенту неабходна 326. Яўка на сёлетніх выбарах рэкордна нізкая. Усяго 57%. Для Кіра Стармера перамога на выбарах – гэта не толькі вялікі трыумф, але і вялікія выклікі. На фоне складанай эканамічнай сітуацыі і зніжэння даверу да палітычных інстытутаў ёсць патрэба ў пераменах. Сёння ўвечары людзі тут і ва ўсёй краіне выказаліся, і яны гатовыя да пераменаў, каб пакласці канец палітыцы перформансу. Вяртаемся да палітыкі як да дзяржаўнай службы. Перамены пачынаюцца проста тут, бо гэта вашая дэмакратыя, вашая супольнасць і вашая будучыня. Вы прагаласавалі, цяпер прыйшоў час нам зрабіць гэта. Вялікі дзякуй. Паводле агенцтва Bloomberg, лейбарысты дабіліся такіх вынікаў дзякуючы скандалам і крызісу, што суправаджалі апанентаў. Аднак лідар кансерватыўнай партыі Рышы Сунак змог перабрацца ў палату грамадаў ад сваёй акругі Рычманд у паўночным Йоркшыры. Я ўдзячны свайму штабу і камандзе выбарнікаў. Я віншую сваіх апанентаў з энергічнымі кампаніямі, якія яны правялі. Я патэлефанаваў сэру Кіру Стармену, каб павіншаваць яго з Вікторыяй. Улада пяройдзе з рук у рукі мірным і арганізаваным шляхам пры добрай волі ўсіх бакоў. Гэта тое, што павінна ўсяліць у нас упэўненасць у стабільнасці і будучыні нашай краіны. Ці зменіцца палітыка новага кіраўніцтва Вялікай Брытаніі ў дачыненні рэжымаў у Беларусі і Расіі? Калі рэжым пачне хоць якісьці жэсты рабіць, то я не думаю, што на захадзе тая ж Великабрытанія адразу кінуцца ў абдымкі з рэжымам. Мне падаецца, што рэжым даўным-даўно згубіў вераемнасць, яму немагчыма давяраць. І што са стаўленнем новага брытанскага ўраду да вайны ва Украіне? Великабрытанія, чаму яна такая актыўная і у пытанні, напрыклад, вайны Расіі супраць Украіны, акупацыі, уварвання Расіі супраць Украіны, гэта таму, што яна адна з краінаў-падпісантак разам з ЗША і з Расіяй, але Расія, відавочна, сваё слова не вытрымала, якраз наадварот дзейнічае. Падпісанне гарантыяў бяспекі як для Украіны, так і для Беларусі. Сёлетнія парламенцкія выбары – першыя ўсеагульныя выбары ў Вялікай Брытаніі пасля выхаду краіны з еўразвязу ў 2020 годзе. Павел Алейнікаў, Александр Баразенко, Белсат. Праз 3 дні пасля візіту ў Кіеў прэм'ер-міністр Угоршчыны Віктор Орбан прыехаў у Маскву, каб абмеркаваць шляхі ўрэгулявання расійска-украінскай вайны. Аднак ягоная паездка не знайшла падтрымання ў іншых еўрапейскіх лідараў. Паводле кіраўніка дыпламатыі еўразвязу Жозепа Бурэля, пазіцыю Брюсселя выключае афіцыйныя кантакты з Пуцінам, а Орбан не прадстаўляе еўразвяз. Прэзідэнт Еўрапейскай рады Шарль Мішэль заявіў, што ратацыйнае вугорскае старшынёўства не мае мандату на кантакты з Расіяй ад імя еўразвязу. У сваю чаргу дэпутат Бундестагу Міхаэль Рот назваў паездку ў Маскву скандалам і заклікаў Угоршчыну сысці з пасады старшыні. У адказ на крытыку еўрапейскіх калегаў Віктор Орбан адзначыў, што ў Угоршчыне не патрэбны такі мандат, бо яна дзейнічае ад свайго імя. 2 ліпеня Віктор Орбан у Кіеве сустрэўся з Уладзімірам Зяленскім. Там ён прапанаваў Украіне прыпыніць агонь дзеля правядзення мірных перамоваў з Расіяй.
У Беларусі праз навальніцы моцныя дажджы абвясцілі памаранчавы ўзровень небяспекі. Раней залева прайшла ў Гомлі. У горадзе затапіла вуліцы і дамы, а паваленыя дрэвы пашкодзілі прыпаркаваныя аўтамабілі. Наступствы бурнай стыхіі пабачым без каментара.